Пужае захад за санкцыі, тэатр Александра Лукашэнкі перад камерамі прапаганды. А калі адказаць паводле закону не можаш, то ўсе сродкі добрыя. Памятаеце, некалі ўзурпатар гразіўся перастаць кантраляваць межы і пусціць нелегал у еўразвяз. Дык вось, памежнікі Літвы ўжо гавораць пра рост незаконнага мінання мяжы пасля жнівеньскіх выбараў. Толькі ў першым квартале сёлета гэта 90 нелегальных мігрантаў, 59 грамадзяне Іраку. Вязуць праз мяжу таксама нелегальныя цыгарэты на мільёны еўраў, і ўсё паказвае, што дэмакратычная Еўропа мае праблему ў выглядзе хунты, якая не зважае на законы. Яшчэ большаю праблемай з'яўляецца тое, што гэта сусед у цэнтры Еўропы. Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, студыя Белсат, жывы эфір. Цягам наступнай гадзіны будзе шмат розных тэмаў. Не пераключайцеся. Если европейцы хотят проблем у себя в связи с этими санкциями, они их получат. В целом, ребята, абсолютно невиновны. Все, что говорится, да, следствием притянуто за уши. Как лазерные указки могут являться каким-то ужасным оружием на уровне ядерной бомбы? Этим лучше не заниматься, да, потому что будут какие-то последствия. Но каких-то призывов, да, не ходить на мирные акции, не было. От руководства, по крайней мере, не было. А мы працягваем распавядаць гісторыю мужных беларусаў, суд на якімі распачнецца 12 траўня. Гэта актывісты еўрапейскай Беларусі і Павел Севярынец. Распавядаюць сваякі падсудных і блізкія асобы. Сёння расповед старэйшай сястры палітычнага актывіста Максіма Вінярскага, доктаркі маці 4 дзяцей Алены Церашковай. Аднойчы ён спытаў мяне, а чым яму добра было б заняцца па-за школай. На гэты момант ужо было зразумела, што спорт не для яго, праз кепскі зрок ён не можа займацца нават у рыцарскім клубе, бо там таксама патрабуюцца пэўныя, ёсць патрабаванні да здароўя. Даводзілася выбіраць з заняткаў спакайнейшых і менш фізічна напружаных. І вось ён неяк прыходзіць са школы і кажа, да нас прыходзілі і запрашалі ў гурток радыёжурналістыкі. І, напэўна, тады ён і пачаў сур'ёз цікавіцца рознымі грамадскімі працэсамі і грамадскімі праблемамі, таму што неўзабаве аказалася, што ён уступіў у малады фронт, што ён вельмі неабыякавы да сітуацыі ў краіне і ведае нашмат больш, напрыклад, за мяне. Ён паяднаў грамадскае жыццё і палітычнае ў сабе і фактычна, яшчэ будучы непаўнагадовым, ён сутыкнуўся з рэпрэсіўным апаратам. Гэта ўсё было трохі іначай, чым зараз, але ў прынцыпе было тое самае і галоўнае, яму, паколькі ён вельмі шмат чытаў, было адразу зразумела, да чаго ўсё гэта ідзе. У яго ў дзяцінстве была такая рыса, што калі ён заводзіўся, там, кідаўся біцца альбо пратэставаць, ён ніколі не спыняўся. Ён ніколі не прызнае сябе пераможаным. Яго можна зафіксаваць, абясшкодзіць, але запалохаць і прымусіць адступіць его фактычна нельга. Калі ён паставіў сабе нейкую мэту, ён да яе ідзе і праз боль, і праз страх, а ён чалавек-камунікатар.
Ён настолькі умее падавіць у сабе нейкае асабістае дзеля агульнай справы, што ён можа дамовіцца літаральна з кожным чалавекам, калі ёсць такая мэта, супраца. Макс чытае, колькі сябе памятае, а можа нават і даўней. Калі я прыносіла на Акрэсціна перадачы яшчэ ў тыя вегетарыянскія часы, калі можна было насіць туды кніжкі, амаль без абмежавання, то ахоўнікі яны мяне не разумелі. Яны мяне пазнавалі ў твар. Яны ведалі, што кожныя 2 дня я прыходжу, я прыношу ваду і пачак кніжак. І яны мне шчыра казалі: паслухайце, ён паслязаўтра вызваляецца, навошта вы яму перадаеце 4 кніжкі? Навошта, глядзіце, каб яму хапіла. Ён вельмі сочыць і за мовай, і за стылем, і за літаратурнымі прыёмамі. Ён можа адсачыць у рамане з аднаго прачытання ўсе 5-6 сюжэтных ліній. Як выдавец, як рэдактар, ён быў бы вельмі прафесійна прыдатны. Я спадзяюся, што калі у Беларусі ўсё памяняецца, што ён сябе знойдзе менавіта ў гэтым рэчышчы. Літаратура шмат бы прыдбала, калі б такія людзі былі прафесійнымі рэдактарамі. Падзеі 9 жніўня ён сустрэў, дзе ён сустракаў многія падзеі. Ён быў прэвентыўна затрыманы і пасаджаны на Акрэсціна. Ён кажа: мы не ведалі ніякіх ні перадач, ні газет, нічога ж не было ў тыя часы. Мы абсалютна не ведалі, што адбываецца. Нам у камеру кідаюць людзей вельмі збітых. Але мы бачым, што калі 9-10 гэтыя людзі збітыя, яны запалоханыя нейкія. А далей 11-12 гэтыя людзі злыя, яны гатовы немаведама што рабіць. Ну, такія вельмі матываваныя на тое, што не павінна так у краіне працягвацца. І мы вот па гэтым, кажам, мы зразумелі, што нешта ў краіне мяняецца. Як і многія палітвязні, ён абсалютна дакладна перакананы, што краіна змянілася незваротна, што мы адназначна пераможам. Нам проста трэба набрацца стойкасці духа, рабіць тое, што мы маем рабіць, і спадзявацца на тое, што будзе тое, што павінна быць, таму што цывілізацыю, гісторыю яе ў прынцыпе спыніць немагчыма. І высокія выракі для давераных асобаў Святланы Ціханоўскай у Гомлі ад 6 да 6,5 гадоў зняволення, агульны і узмоцнены рэжым. З намі на сувязі Васіль Палякоў, праваабаронца і вядомы гомельскі палітык. Вітаю вас, спадар Васіль. Добрый вечер. Спадар Васіль, дзяржава запужвае відавочна ўсіх тых, хто хоча пайсці ў палітыку. Вось гэтыя высокія абсалютна выракі, гэта, канешне ж, дэманстрацыя. Усё мы гэта разумеем, і таму я не хацеў бы гаварыць пра суд, суддзяў, пракурораў. Спадзяюся, што яны адкажуць у сваім часе згодна з законамі, бо тое, што мы назіраем сёння ў Гомлі, між іншага, гэта нічога супольнага з правам не мае. Мяне цікавіць больш тое, што адбывалася з людзьмі, якіх сёння судзілі, як яны трымаюцца, што казалі ў часе свайго апошняга слова? Тут вялікая праблема, што людзі, актывісты, якія прыходзілі на суды, не траплялі ў залю паседжання. У лепшым выпадку туды пускаліся толькі сваякі тых людзей, якіх судзілі. Пагэтаму, са слоў сваякоў, трымаліся яны добра, настрой бадзёры, таму што людзі разумеюць недарэчнасць гэтай сітуацыі, разумеюць, што не можа на запалохванне доўга трымацца гэтая ўлада, пагэтаму вялікай ролі не адыгрывае 6 гадоў, 10 гадоў, 4 гады, а ўсё роўна гэта павінна скончыцца значна раней, пагэтаму яны адчуваюць сябе бадзёра. Што датычыцца родных, якія трапілі ў залю, якія былі на гэтым паседжанні, гэта таксама драма гэтых сем'яў. Як яны трымаюцца, ці атрымліваюць таксама належную дапамогу, ці адчуваюць салідарнасць? Гэта ўсё прысутнічае, і я бачыў сёння, калі быў вырак, выходзіла жонка
Івашкова, выходзіў сын Канеўскай, муж Канеўскай, і нельга было сказаць, што яны запалоханы, там яны разбітыя, яны адчуваюць адчай. Наадварот, яны казалі, што не было суда, і ўвогуле гэта краіна, дзе не працуе права, дзе не працуюць суды, пагэтаму такая недарэчная сітуацыя павінна скончыцца, і адпаведна яны вераць у тое, што як мага хутчэй пабачыць сваіх бацькоў, пабачыць сваіх родных, і гэта будзе вельмі скора. У закладніках апынуліся не толькі гэтыя людзі з Гомля, якіх асудзілі сёння. У закладніках, уласна, уся Беларусь сёння, праваабаронцы, таксама людзі, якія дапамагалі і дапамагаюць увесь час, яны таксама аказаліся безабароннымі. І я б хацеў тут запытацца пра спадара Леаніда Судаленку, што пра яго вядома, бо гэта вельмі важная асоба для Гомля. Так, безумоўна. На мінулым тыдні я атрымаў 2 лісты ад Леаніда. Ён піша, што спадзяецца на тое, што хутка ўсё скончыцца. Ён піша, што «Титанік» не можа доўга у такім выглядзе існаваць. І адзінае там з навінаў тое, што на нейкім этапе яго справу далучылі да менскай справы, зараз зноў вярнулі ў Гомель. Па-ранейшаму выклікаюць сведкаў, але я не магу сказаць, што Леанід у адчаі. Ён ведае, што праўда на яго баку і падтрымка на яго баку, у тым ліку тых людзей, якім ён аказваў дапамогу, і у цэлым большасці грамадства. Пагэтаму даволі добры настрой, і ў лістах гэта адчуваецца, што няма адчаю, а ёсць вера ў перамогу. Ось, уласна, мы толькі што бачылі спадарыню Канеўскую на здымках, і спадар Леанід і ёй дапамагаў таксама у свой час. Яшчэ адно маё пытанне датычыць іншага вядомага гомельца, гэта Уладзімір Няпомняшчых, які адбывае свой тэрмін 2,5 гады зняволення. Ці маем ад яго таксама з-за кратаў нейкую інфармацыю? Апошняя інфармацыя была, што пададзена апеляцыя. Спадар Уладзімір не так часта піша лісты, ён больш такі стрыманы ў гэтым сэнсе, але тым не менш і праз жонку, і праз лісты, якія ён дасылае і мне іншым людзям. Зразумела, што чалавек не зломлены, чалавек не спадзяецца на тое, што апеляцыя там нешта зменіць, але ён шмат гадоў у дэмакратычным руху, шмат гадоў змагаецца за тое, каб у Беларусі былі змены, і ён верыць у гэтыя змены, верыць, што яны хутка будуць. Спадар Васіль, калі казаць пра агульную сітуацыю у Гомлі, вось вы былі ў судзе, бачыце, што я разумею, што ёсць нейкі страх, што ёсць пагроза, затрымаць могуць кожнага, а мапаўцы падходзілі нават да людзей пад судом, каб не затрымліваліся і маглі забраць кожнага. Але ўсё ж такі, калі прыйшлі тысячы гомельцаў пад гэты суд, то была б сітуацыя іншаю. Мацнейшы страх атрымліваецца за прагу свабоды, ці ўсё ж такі гэта не зусім так? Тут нельга так адразу адказаць на пытанне, таму што ёсць адпаведныя настроі, і на дадзены момант, безумоўна, няма гатоўнасці ў людзей перадолець увесь свой страх і выходзіць і падтрымліваць людзей у судах і патрабаваць, каб выпускалі гэтых людзей, якія закладнікі ў рэжым. Але гэта не азначае, што заўтра гэтага не будзе і заўтра не памяняецца сітуацыя. Тыя людзі, якія заўсёды хадзілі ў суды, яны зараз ходзяць, і сваякі асуджаных таксама не кажуць, што вось яны такія дурні, палезлі ў гэтую палітыку і зараз атрымалі. Наадварот, яны кажуць, што гэты злачынны рэжым пазбавіў нас родных, яны за кратамі, але гэта не павінна так быць, і грамадства доўга цярпець не будзе такую сітуацыю.
А тыя, хто думае, што яго гэта не датычыць, вельмі важна, каб быў салідарнымі з людзьмі, якія апынуліся за змаганне за свабоду за кратамі. Дзякуй вам за гэтую размову. Васіль Палякоў, гомельскі праваабаронца, вядомы палітык, быў з намі на сувязі. У той час спадарства, як увесь прагрэсіўны свет імкнецца адмовіцца ад пластыкавага посуду і упакоўкі, мы змяняем тэму. У Беларусі пачалі размовы пра вяртанне дазволу на іх выкарыстанне. Забарона дзеяла 4 месяцы. Выявілася, што ў нашай краіне не вырабляецца патрэбнай колькасці экалагічнай упакоўкі. Больш за тое, яна ў 2-4 разы даражэйшая. Вы лічыце, што пластык экалагічна шкодны, ці самыя намагаецеся абыходзіцца без яго, адказваюць жыхары сталіцы. Он, в принципе, не разлагается. Ну, то есть его можно какую-то часть перерабатывать, но большая часть из них оседает в окружающей среде и загрязняет ее. Пластик сам по себе не разлагается, то есть это в любом случае он выделяет опасные токсины и другие вещества, которые плохо влияют на экологию. То есть это все впитывается в землю, соответственно, с водой потом во все другие организмы. Одноразовой посудой не пользуюсь. Пакеты тоже вот стараюсь не использовать. Потому что в океане пластик поглощают рыбы и другие там морские животные, да, и умирают от этого. Мы это видим по разным фильмам документальным, скажем так, посвященным экологии. Надо, чтобы производители переходили на биоразлагаемый пластик, чтобы раздельный сбор мусора, ну и чтобы все ответственно относились. Жалко, что у нас нет таких специальных контейнеров, куда можно вставлять бутылочки, как в Европе, и получать за это денежку для магазина. И немного непонятно из-за того, что ты вроде бы у нас раздельный вид мусора, да, ты все вроде бы по контейнерам, а потом это все в одну кучу перемешивается. Грубо говоря, и бытовые отходы, да, и пластик, и картон, и стекло, ну, это все не развито у нас вообще никак. Нейкая драматычная колькасць навінаў пра лекараў сёння даходзіла з розных куткоў Беларусі. Спадарства стала вядома, што у Барысаве затрыманы лекар Александр Цялега. Яго завезлі ў гарадзенскі СІЗА. Прычыны гэтага затрымання абсалютна невядомыя. Таксама ў Менску затрыманы хірург Андрэй Любецкі. Ягоная жонка фігуравала ў стужцы ОНТ «Манкурты» і потым з'ехала з дзецьмі за мяжу. Затрымалі таксама ў Менску псіхолага Ольгу Бяседзіну, лекара, стаматолага, хірурга Станіслава Сапуна. І ўсё гэта адбываецца на фоне недахопу, катастрафічнага недахопу лекараў, спецыялістаў у краіне. Толькі афіцыйна ў Рэспубліканскім банку вакансіяў шукаюць больш за 3000 лекараў. І з намі на сувязі з Віцебску лекар-рэаніматолог Ростислав Савицкий. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадару Ростислав, якая кадравая сітуацыя сёння на месцах? Ці недахоп 3000 па краіне гэта шмат, і як гэта адчуваецца? Безусловно, 3000 медработников по стране – это много. И это в первую очередь бьет по звену поликлиническому. В том плане, что у нас в многих специалистов в поликлиниках не хватает. В частности, на районах приходится ехать в более крупные города, записываться. Из-за этого растут очереди, растет потребность, растет нагрузка на тех оставшихся врачей. И все это как накатанный ком потом вываливается в проблемы, что из-за переработки врачи не хотят работать больше, уезжают, и дефицит создается еще больше. Поэтому дефицит, к сожалению, будет продолжать расти. Навошта ў такой сітуацыі праводзіць палітычныя чысткі, тое, што мы назіраем? Ці мае значэнне, з якімі поглядамі лекар, уласна кажучы, калі ён проста змагаецца за здароўе і ратуе нашае жыццё? Хіба гэта не мае значэння, ну так рацыянальна гледзячы на гэта? Навошта гэта рабіць?
Ну, сложно понять, зачем это необходимо. Ну, скорее всего, для того, чтобы потом пытаться как-то диктовать свои условия, и чтобы было более покорно прослойка медицинского общества, чтобы они просто подчинялись тому, что от них будет требовать. Потому что сейчас все-таки остались люди, которые готовы на какие-то радикальные меры для того, чтобы противодействовать каким-то жестким мерам со стороны администрации и власти. Міністр Дмітрый Пеневіч праяўляе сябе як вельмі верны слуга ўлады і адзін за другім знікаюць спецыялісты, якія хоць нейкім чынам дзесьці штосьці выказалі сваё меркаванне. Вось я тут толькі магу пералічыць некаторых. Гэта прафесар Александр Мрочак, вядомы кандыдат медычных навук Андрэй Вітушка, траўматолог артапед Рустам Айзатулін, галоўны лекар 3-й гарадской дзіцячай больніцы ў Менску Максім Ачарэтны, Владзімір Мартаў з Віцебску, уласна кажучы, Руслан Бадамшын. Спіс можна, канешне ж, працягваць у гэтай сітуацыі, але колькасць практыкуючых лекараў памяншаецца. Гэта бачна асабліва сёлета. Ці гэта звязана таксама з іміграцыяй у нейкай ступені? Як вы назіраеце? Ну, скажем так, здесь и то, и другое имеют свой смысл и имеют свои последствия. Конечно, иммиграция медиков в этом году выросла в разы, что не может, к сожалению, радовать, потому что это бьет именно по населению Республики Беларусь в плане оказания качественной медицинской помощи. А те репрессии, которые принимаются к медикам, которые выступают своими открытыми позициями, к сожалению, не могут улучшить эту позицию, и они, скажем так, потенцируют других врачей, чтобы они уезжали и сменяли место работы на более перспективное для них и более либеральное. Што датычыць сітуацыі з каранавірусам, як яна выглядае цяпер? Бо ўвесь час мы чуем, што Беларусь унікальная, што Беларусі гэта нібыта не датычыць, але я таксама нават ад сваіх знаёмых чую і ведаю, што сітуацыя ой як датычыць. Як гэта выглядае знутры таксама? Ну, скажем так, третья волна сейчас идет, она постепенно нарастает. Очень чувствуется это в первую очередь в некоторых районных центрах. То есть районные больницы сейчас больше подвержены именно приходу третьей волны. Почему-то по ним ударило больше, чем по областным центрам. Но говорить о том, что мы обеспечены и укомплектованы, к сожалению, не приходится. Даже несмотря на то, что пока у нас нет того ужаса, который происходил осенью, все равно у нас не хватает каких-то медикаментов, кое-где не хватает ресурсов. Ну, коечного фонда пока, благо, более-менее хватает, но со временем тоже будет, скорее всего, не хватать. Александр Лукашенко сёння заявіў на спатканні з прэм'ерам, што захад, гэта амерыканцы і еўрапейцы, гэта апошнія мярзотнікі, так ён кажа, нічым нам не дапамаглі ў змаганні з каранавірусам, але вельмі лёгка хіба знайсці інфармацыю, што гэта неправда, што і рэспіратары, і маскі, і таксама нейкая дапамога была ўсё ж такі з еўразвязу. Ці вы гэта можаце пацвердзіць? Непосредственно в наше отделение пришел новый аппарат искусственной вентиляции легких, который был профинансирован Европейским банком развития в целях финансирования помощи при COVID-19. Поэтому мы на себе ощутили ту самую помощь, о которой говорят, что ее якобы не было. А што датычыць прышчэпак, бо таксама ўзнікае пытанне, ну калі пачнецца, людзі тэлефануюць у паліклінікі і не маюць канкрэтнага адказу, бо ў той жа суседняй Польшчы па сутнасці гэтыя тэрміны вельмі проста сёння знайсці, а людзі нават цяпер выбіраюць, якую прышчэпку выбраць, Pfizer, там Moderna, ці AstraZeneca, ці Johnson & Johnson. У Беларусі, я так разумею, гэта прышчэпкі толькі кітайскія альбо расейскія, але пытанне увогуле дасяжнасці.
Да, проблема доступности, к сожалению, существует, и не совсем понятно, откуда она идет, потому что в поликлиниках вакцин не хватает, очередь растет, люди волнуются, переживают, их просят перенести свои очереди чуть подальше, все потому, что в поликлиниках нет самих вакцин. Ну, это я говорю именно по городу Витебску, по Витебской области. А как дело в Минске, я думаю, что не сильно отличается именно от нашего региона. Где находятся вакцины, почему их нет, к сожалению, вопрос, на который я не смогу дать точного ответа, скорее всего, просто проблема в закупках. А што датычыць стаўлення да пацыентаў, бо таксама я асабіста пачуў такія заўвагі, што лекарам усё адно, на нас не звяртаюць увагі, у паліклініку лепш не хадзіць, бо там і так не дапамогуць, ніякіх лекаў не даюць, не дапамагаюць, нават калі ў цябе каранавірус. Як гэта выглядае сітуацыя? Ці тут сапраўды лекары удзельнічаюць у нейкай змове з дзяржавай, каб статыстыкі паляпшаць? Я не уверен, что врачи они в сговоре с властью, чтобы улучшать статистику. Просто есть врачи, которые пытаются выполнять свою работу в полной мере, а есть те, которые просто устали и уже не могут в полной мере выполнять свою работу, которым нужен отдых и у которых дикие переработки. Они просто не могут уделить должное время и должное внимание каждому пациенту, потому что таких пациентов у них в разы больше, чем было раньше. Из-за этого, естественно, и пропадает качество обслуживания, из-за этого пациенты могут жаловаться на то, что им уделяют мало внимания и либо недостаточное внимание. Все упирается именно в кадровый вопрос, который, к сожалению, пока не решаем. Пры гэтым атрымліваецца, што дзяржава не глядзіць на тое, што не хапае больш як 3000 спецыялістаў і звальняюць найлепшых спецыялістаў за нібыта палітычныя погляды. У мяне апошняе пытанне. Незамяняльных няма, атрымліваецца, так думае дзяржава, а вы як лекар думаеце, незамяняльных няма? Нет, я думаю, что незаменимые все-таки есть. И именно те специалисты, которых преследовали, именно те люди, которые выпускали учебники, которые писали для нас клинические рекомендации, протоколы, это те люди, на которых мы ориентировались, которые двигали нашу медицину вперед. И, грубо говоря, без локомотива поезд ехать не будет. И этот самый локомотив у нас пытаются отнять. Дзякуй вам за гэты каментар. Расціслаў Савіцкі, лекар-рэаніматолог з Віцебску, быў з намі спадарства на сувязі. Мы працягваем нашу працу. Літва тым часам спрашчае пераезд беларускіх IT-кампаній і іх супрацоўнікаў. Яны разам з сем'ямі змогуць лягчэй атрымаць від на жыхарства у нашых суседзяў. Адпаведныя папраўкі ў закон аб інвестыцыях, занятасці і прававым статусе іншаземцаў зацвердзіў літоўскі сейм. Гэта мае паспрыяць пераезду і іншых замежных кампаній пры пашырэнні бізнесу. Галоўная умова кампаніі мусіць інвеставаць у краіну не менш як амаль 1,5 мільёна еўраў і стварыць не менш за 20 працоўных месцаў. Таксама літоўскі бок запрасіў закрыты ў Менску стартхаб Імагуру. Беларускі ўрад выгнаў вельмі выбітны стартап-хаб у Менску і найбуйнейшы ў Беларусі, які называецца Імагуру. Мы запрасілі іх пераехаць сюды ў Літву, у Вільнюс. Ёсць шмат тэхналагічных бізнесаў, якія пераехалі сюды ў Літву. Таму мы хочам зрабіць наше бізнес-асяроддзе больш спрыяльным для такога тыпу інвестараў і іхных працаўнікоў. Мы спадарства працягваем і сачу таксама за апошняй інфармацыяй, а таксама тое, як адбываецца візіт Святланы Ціханаўскай у Славенію. Вельмі важны візіт, спатканне на найвышэйшым узроўню. Перад гэтым Святлана Ціханаўская наведала Аўстрыю, як мы ведаем, а таксама Італію. І ўжо цяпер мае пытанне да прадстаўніка Святланы Ціханаўскай у міжнародных справах. Валер Кавалеўскі з намі на відэасувязі. Вітаю, спадар Валяр.
Добрый вечер. Якія першыя вынікі візіту ў Славенію, калі яны ёсць гэтыя вынікі? Самые галоўныя вынікі это тое, што мы праінфармавалі славенскі бок пра сітуацыю ў Беларусі, звярнулі ўвагу на тое, што сітуацыя ў Беларусі пагаршаецца, што правы чалавека парушаюцца, рэпрэсіі ўзмацняюцца. Мы сюды прыехалі за тым, каб атрымаць запэўненні ад Славеніі тое, што Беларусь будзе на парадку дня Еўрапейскага звязу, бо з 1 ліпеня Славенія становіцца прэзідэнтам Еўрапейскага звязу. І мы атрымалі такое абяцанне, такія запэўненні, што сапраўды Славенія будзе выносіць беларускае пытанне рэгулярна на парадак дня Еўрапейскага звязу для таго, каб кансалідаваць намаганні усіх краін звязу і ўплываць на сітуацыю ў Беларусі. Наша галоўная мэта на сённяшні дзень Святланы Ціхановскай і дэмакратычнага руху ўвогуле дамагчыся правядзення справядлівых выбараў у гэтым годзе. Шлях да гэта ідзе праз ціск на ўлады з тым, каб прымусіць іх прызнаць наяўнасць крызісу ў Беларусі і сесці за стол перамоваў з дэмакратычным рухам. Сапраўды спатканняў на найвышэйшым узроўні вельмі шмат, толькі за апошні тыдзень, але санкцыі еўразвязу раптам мы даведаліся адкладзены 4-ы пакет, што многіх вельмі непакоіць. Хто тут лабуе за тое, каб гэты пакет не быў прыняты, ці гэта не мае дачынення да лобінгу з Менску? Гэта мы нечакана пра гэта даведаліся. Насамрэч, інфармацыя пра тое, што пакет можа быць адкладзены, з'яўлялася і раней. Праблема ў тым, што Еўрапейскі звяз хацеў бы выпусціць 4-ы пакет, які будзе вельмі жорсткім, а які будзе вельмі практычным. Для гэта трэба час. Для афармлення гэтых санкцый, для афармлення санкцыйных спісаў, які будзе складацца з пералікаў тых людзей, якія спрычыніліся да рэпрэсій, а таксама мы спадзяемся на тое, што там будуць улічаныя і прадпрыемствы дзяржаўныя, якія парушаюць правы чалавека ў Беларусі ці з'яўляюцца вельмі важнымі для падтрымання устойлівасці рэжыма Лукашэнкі. Уся гэтая праца для Еўрапейскага звязу займае шмат часу. Трэба гэта прызнаваць, трэба гэта разумець. Акрамя таго, Беларусь не адзіная краіна ў свеце, супраць якой ўжываюцца санкцыйныя захады з боку Еўрапейскага звязу. І тут ёсць пэўная канкурэнцыя, так бы мовіць, за увагу, за тэхнічныя магчымасці еўрапейскіх структур. Александр Лукашенко сёння перад тэлекамерамі з міністрам Галоўчанкам гаварыў, што яны пакажуць у адказ на гэтыя санкцыі захаду. Відавочна, што санкцыі вельмі хвалююць Лукашэнку. Ці вы чуеце ў паездках пра спробы лобінгу з боку Лукашэнкі? Гэтым разам мы не чуем яшчэ пра такія спробы лобінгу з боку Лукашэнкі. Гэта сама, як мы не чуем пра занепакоенасць заходніх краінаў тым, што Лукашенко можа ўвесці нейкія санкцыі ў адказ. Зразумелая справа, што гэта больш за ўсё нашкодзіць самому Лукашенко, беларускай эканоміцы, ні ў якім разе не закране нейкія сапраўдныя інтарэсы Еўрапейскага звязу ці Злучаных Штатаў Беларусі. Але таксама вось мяне тут зацікавіла асоба ганаровага консула Беларусі ў Славеніі. Ён з 2016 года Янес Шкрабец, чалавек, які уласна блакаваў раней санкцыі супраць Юрыя Чижа, мае сувязі з алігархамі лукашэнкаўскімі, Зайцавым і Машэнскім, супрацоўнічаў з Певціевым. Яго кампанія «Рыкот» даўно вядзе бізнес у Беларусі. Гэта і МАЗ, і МТЗ, МЗКТ, і Гомсельмаш, і Савушкін прадукт. Вялізныя бізнесы, вялізныя інтарэсы. Ці пра гэтую асобу ішла, ці яшчэ будзе ісці размова ў Славеніі? Гэта асоба вельмі добра вядомая. На яе звярнулі ўвагу таксама і беларускай дыяспары тут у Славеніі. Заклікалі гэтага персанажа, каб ён адмовіўся ад гэтага статуса ганаровага консула Беларусі ў Славеніі праз тое, што якія парушэнні правоў чалавека адбываюцца ў нашай краіне. Ён праігнараваў гэты запыт. Пасля гэта была моя сустрэча з міністрам замежных спраў Славеніі ў сакавіку. Я таксама падымаў гэтае пытанне. Гэта прывяло да звароту дыяспары да МЗС. Зараз гэтае пытанне разглядаецца. Акрамя таго, падчас сустрэч Святланы Ціхановскай на самых разных узроўняў з прадстаўнікамі ўраду
яна падымала гэтае пытанне. Яна звяртала ўвагу на тое, што пэўныя славенскія бізнесы супрацоўнічаюць з рэжымам, дапамагаюць абыходзіць санкцыі. Ва ўсякім разе гэта было раней. Зараз у нас такой інфармацыі няма, але наш агульны заклік да таго, да любых бізнесаў замежных, устрымлівацца ад супрацоўніцтва з дзяржаўнымі прадпрыемствамі, якія парушаюць правы чалавека ў Беларусі, правы працоўных, а таксама становяцца крыніцамі фінансавання для Лукашэнкі і ўзмацняюць яго пазіцыі. Спадар Валер, у мяне яшчэ іншае пытанне. Вось літаральна таксама цяпер, хаця ўжо не першы раз, вядомы палітык Зянон Пазняк вельмі крытычна пра сённяшнюю апазіцыю ізноў напісаў. Пра вас у прыватнасці, так, пра групу Святланы Ціханаўскай, лічыць, што вы шкодзіце Беларусі. Што вы можаце адказаць? На вялікі жаль, я не чытаў гэтыя заявы Пазняка і не вельмі адсочваю яго публічную дзейнасць. Калі вы мне скажаце, пра што ідзе гаворка, магчыма, я змагу пракаментаваць. Ну, гаворка пра тое, што калі шкодзіце Беларусі вось гэтымі санкцыямі, так, гэта па сутнасці тое ж самае, што Лукашенко паўтарае часамі, так, што шкода ад санкцыяў будзе беларусам, шкода дзяржаве і гэтак далей. І такім чынам, калі ўводзяцца санкцыі, то Беларусь штурхаецца ў кірунку Масквы. Зразумела. Ну, Зянон Пазняк не прапануе нічога канструктыўнага ў тым сэнсе, якім чынам можна было б рэагаваць на сітуацыю Беларусі, на парушэнні правоў чалавека, на палітзняволеных у турмах, на рэпрэсіі, якія працягваюцца. Гэта яго асабістае меркаванне, што санкцыі могуць не дапамагаць. Ён супадае у сваім меркаванні з пазіцыяй рэжыму. Гэта дакладна так. Мы ж ведаем, што абсалютная большасць удзельнікаў дэмакратычнага руху за свабодныя вольныя выбары ў Беларусі выступае за ўвядзенне жорсткіх санкцый і за іх акуратную дысцыплінаваную імплементацыю еўрапейскім звязам і злучанымі штатамі. Гэтай самай пазіцыі прытрымліваецца і еўрапейскі звяз, і злучаныя штаты, і Канада, і Великабрытанія, усе тыя партнёры міжнародныя, якія дапамагаюць беларусам вытрымліваць гэты ціск, вытрымліваць гэтыя рэпрэсіі, якія падтрымліваюць незалежнасць і суверэнітэт Беларусі. Саміт Вялікай сямёркі пачаўся ў Лондоне. Мае там таксама прагучаць і пытанне Беларусі. Пра гэта ўжо афіцыйна абвешчана. Ці вы, як кабінет Святланы Ціханаўскай, маеце да гэтага дачынення, што пытанне Беларусі будзе гучаць на Вялікай сямёрцы? Гэтае пытанне падымалася з амерыканскім бокам. І так, мы разлічваем на тое, што гэтае пытанне будзе падымацца і на саміце міністраў замежных спраў Вялікай сямёркі, але таксама будзе абмяркоўвацца і на ўласна саміце, які пройдзе ў чэрвені у Великабрытаніі, калі я не памыляюся. Мы таксама гэтае пытанне Беларусі мы прасоўваем на ўсіх пляцоўках, на якіх толькі магчыма. Гэта і пасяджэнні камітэта па міжнародных справах Еўразвязу, які адбудзецца і ў траўні, і ў чэрвені. А што далей па супрацы з Расіяй? Бо неаднаразова, і вы ў тым ліку са мной у размовах гаварылі пра тое, што такі дыялог ён патрэбны, што праца вядзецца ў гэтым кірунку. Што далей цяпер, калі Масква падтрымала Лукашэнку па сутнасці? Ну, Масква ўвесь час падтрымлівала Лукашэнку тым ці іншым бокам. І з рознай ступенню энтузіязма, даверу да яго. Бачым, што за гэтыя 9 месяцаў пэўная эвалюцыя адбылася ў тым, што абяцае і што робіць Лукашенко. І ён у пэўным сэнсе застаецца верны самому сабе. Ён шмат абяцае і не вельмі шмат выконвае. Ці ва ўсякім разе інтэрпрэтуе свае абяцанні так, як гэта выгадна яму. Думаю, што расійскі бок таксама гэта заўважае. Мы ж са свайго боку, Святлана Ціханаўская і дэмакратычны рух увогуле, запрашаем Расію да таго, каб яна станавілася часткай вырашэння праблемы ў Беларусі, часткай вырашэння гэтага крызісу. Зараз яна абірае быць часткай праблемы, часткай гэтага крызісу, калі яна падтрымлівае Лукашэнку. Мы запрашаем Расію да двухбаковага дыялогу, мы запрашаем Расію да таго, каб яна ўдзельнічала у гэтых намаганнях па міжнароднай медыяцыі, каб прымусіць рэжым сесці за стол перамоваў і супольна знайсці вырашэнне да той праблемы, якая пануе сёння ў Беларусі. Вось, уласна, прагучала слова дыялог. Дыялог з Александром Лукашэнкам, нейкія перамовы меліся распачацца ў траўні. Так? Травень – гэта той месяц, які агучваўся. Ці штосьці вядома пра гэты дыялог? Маем травень?
Так, травень это той месяц, які толькі што пачаўся, тому маем цярпенне, сочым за навінамі, сочым за нашымі дзеяннямі, будзем вам расказваць, што будзе адбывацца. Але тут я падкрэслю, што мы са свайго боку абсалютна гатовыя да перамоваў, мы абсалютна гатовыя да пераходнага перыяду, мы гатовы абмяркоўваць все пытанні, якія датычацца гэтага пераходнага перыяду. Будзем вельмі спадзявацца, што Лукашенко і рэжым увогуле будуць таксама падрыхтаваныя да такого дыялогу, бо неабходнасць у гэтым наспела. Крызіс нікуды не сыходзіць. Беларусы гэта прызнаюць. Нагадаю, што на платформе «Голас» беларусы прагаласавалі з вялікім энтузіязмам за тое, каб урэшце пачаўся гэты дыялог, гэтыя перамовы паміж рэжымам і Святланай Ціхановскай. Таму ўсё гаворыць пра тое, што для гэтага дыялогу, для перамоваў саспелі ўмовы і трэба яго пачынаць. Усё гаворыць і ўсе апроч Александра Лукашэнкі, які ні адным словам не кажа пра дыялог. Зрэшты, таксама, калі пра платформу «Голас», то на платформе «Голас» мы маем дачыненне там 700 тысячаў, амаль што так, галасоў. Але калі перакласці гэта на насельніцтва Беларусі, гэта каля 10% тых, хто мае выбарчы голас. Ці гэта так шмат тады атрымліваецца? Вось гэтым, уласна, дзяржава таксама і маніпулюе сёння, кажучы, ну вось, гэта і ёсць падтрыманне Святланы Ціхановскай 10%. Ну, насамрэч прагаласавала больш, прагаласавала каля 800 тысяч. Гэта па-першае. Па-другое, ўсё ж такі мы гаворым пра электроннае галасаванне, не пра такое традыцыйнае галасаванне на выбарах. Калі б такія выбары праходзілі сёння, яны былі справядлівымі, адкрытымі, сумленнымі, то можна быць упэўненым тым, што выйшла б значна больш беларусаў прагаласавала б за Святлану Ціхановскую. Мы добра ведаем па выніках апытанняў самых розных структур, незалежных структур, што Святлана Ціхановская перамагла на тых выбарах, і што Лукашенко не мае права заставацца на тым месцы, якое ён зараз займае. Таму будзем засноўвацца на фактах. Мы заўсёды падкрэсліваем, што той крызіс, які на сённяшні дзень пануе ў Беларусі, ён стаўся вынікам фальсіфікацыі выбараў і адмовы Лукашенка прызнаваць сваю паразу. Для таго, каб вырашыць гэты крызіс, мы павінны правесці вольныя, сумленныя выбары пад міжнародным назіраннем. Вынікі гэтых выбараў павінны быць прызнаныя беларусамі як легітымныя, і гэта стане пачаткам вырашэння крызіса палітычнага ў Беларусі. Спадар Валер, апошняе вельмі коротка. Квіткі на самалёт у Менск з Вільні з'явіліся фотаздымкі Святланы Ціхановскай, Франка Вячоркі. Была пацверджаная аўтэнтычнасць. Што пра гэтыя квіткі яшчэ можаце дадаць? Адкуль яны з'явіліся і чаму? Нічого да тых каментароў, якія ўжо агучвала прэсавая служба Святланы Ціхановскай, я дадаць не магу. Набываліся яны раней, яшчэ да таго моманту, калі Святлана Ціхановская уладамі была названая тэрарысткай. І ўсе гэтыя дзеянні, яны насамрэч знаходзяцца ў адным полі. Полі правядзення перамоваў, полі правядзення дыялогу. На жаль, больш нічого дадаць да гэтага пытання я не змагу. Я думаю, што тое, што паведаміла вам прэсавая служба, гэта інфармацыя вычарпальная. Дзякую вам за гэтую размову. Валер Кавалеўскі, прадстаўнік Святланы Ціхановскай у міжнародных справах, маім і спадарства госцем. Нягледзячы на дзяржаўны тэрор, пратэст у Беларусі не сціхае. Сёння беларускія партызаны і зноў прадэманстравалі сваю нязломную волю да перамогі. Непобедимые твердят, коробка – это стяг, свобода – это рабство, незнание – это сила. Яшчэ адна тэма. Пастаўкі расійскай нафты ў Беларусь у траўні
Маюць скараціцца больш чым удвая. Аб гэтым заявіў афіцыйны прадстаўнік расійскай кампаніі «Транснафта» Ігор Дзёмін. У сваю чаргу Беларусь увяла тарыфы на прапампоўку нафты па 3 дадатковых напрамках. Гэта вынікае з пастановы Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У прэс-службе Міністэрства ўвядзення тарыфаў па дадатковых напрамках тлумачаць неабходнасцю тэхнічных рэгламентных работ на асобных участках сістэмы Гомель-Транснафта-Дружба. Нагадаем, ЗША абвесцілі аб размарозцы санкцыяў супраць наваполацкага нафтана. Баючыся наступстваў амерыканскіх санкцыяў, 27 красавіка шэраг расійскіх нафтавых кампаній заявілі, што гатовы адмовіцца ад паставак нафты на наваполацкі нафтаперапрацоўчы завод. У канцэрне «Белнафтахім» традыцыйна запэўніваюць, што мазырскі і наваполацкі НПЗ працуюць у штатным рэжыме. Тэма нафтаперапрацоўкі, нафтавых камбінатаў – гэта ўжо не толькі камерцыя, а таксама і вялікая палітыка, гэта спроба ціску на беларускія ўлады, каб прымусіць альбо пераканаць, падпісаць гэтыя дарожныя мапы. Так или інакш, газ і нафта ў Расіі – гэта не проста тавары, гэта таксама, як кажуць, камерцыйная зброя. І вось калі беларускія ўрады зноў не робяць нічога для таго, каб гэта быў проста тавар, а не самі лезуць у гэтую пастку, разлічваючы на гэтыя схемы, для того, каб некім чынам гэтыя там цанавыя ножніцы засталіся, гэта запрашэнне да расійскага сцэнару. Вось, гэта не неадказная палітыка, гэта палітыка, якая адпавядае інтарэсам нафтавых баронаў, як у Расіі, так і іх партнераў у Беларусі. Сумнеўнае сяброўства, неяснае, што тут далей паміж Менскам і Масквой. Таксама сёння стала вядома пра тое, што прарасійскую партыю «Саюз» Міністэрства юстыцыі не зарэгіструе. Уласна, чаму, калі Александр Лукашенко так кляўся у любові да суседа? З намі на сувязі з Прагі палітолог Александр Морозов. Добрый вечер. Добрый вечер, здравствуйте. Пророссийскую партию «Союз» Министерство юстиции не регистрирует в Беларуси. Почему? Какие причины вы видите для этого? Мне кажется, что, во-первых, для Лукашенко пророссийская партия, конечно, ему она не нужна, мешает. И, собственно говоря, и предполагалось, что официальный Минск будет препятствовать регистрации этой партии. А что касается Кремля, то здесь, как ни странно, такая же ситуация, потому что Кремль и Владимир Путин и российский истеблишмент, он, как я понимаю, собирается работать с правящей партией Беларуси, когда она оформится в новом виде после конституционной реформы, то есть с так называемой «Единой Беларусью». И в этом смысле слова пророссийская партия, она совершенно не нужна Путину, в отличие, скажем, от аналогичной ситуации в Украине, где Кремль делал ставку на то, чтобы, расколоть Украину. И в этом смысле слова там поддержка пророссийских партий или структур, она была важна. В Беларуси прямо обратная ситуация. Кремль собирается не раскалывать Беларусь, ни в коем случае в этом нет никакой необходимости, а действовать таким образом, чтобы укреплять истеблишмент имеющийся. То есть из Беларуси ЛНР и ДНР, к счастью для Беларуси, не будет такого сценария, вы думаете? Да, на мой взгляд, нет. Это как бы не в интересах и Кремля в том числе. А почему? Потому что Владимир Путин, Кремль сегодня видят такую силу в Александре Лукашенко, которая может удержаться у власти? Дело не совсем в Лукашенко. Безусловно, мы видим, конечно, что Кремль и Путин поддержали Лукашенко совершенно определенно политически во время этого кризиса длительного, вызванного выборами. Тут не приходится совершенно колебаться в отношении линии Кремля. Но надо сказать, что по-другому можно сказать, что для Кремля дело не в самом Лукашенко, а в том, чтобы Беларусь сохранялась в том ее статусе, в который имеется, чтобы она не двинулась дальше ни в каком направлении в своем развитии, а оставалась тем, чем она является в представлении Кремля. То есть некоторой на самом деле такой
обладающая особым статусом, но российской губернии. И заметим все-таки, что Владимир Путин воспринимает Александра Лукашенко примерно как он воспринимал Юрия Лужкова. То есть как довольно самостоятельного, вредного политического ветерана, но ветерана той же самой системы, который, если уйдет, то сам, убрать его довольно сложно. И хочу напомнить, что Владимир Путин, находясь, например, там, скажем, не очень любя Лужкова, тем не менее, довольно долго мирился с его существованием. Долго, но тем не менее судьба Лужкова тоже закончилась так, как закончилась. Да. Все-таки не дотерпели до конца. Вот и касаясь Александра Лукашенко, не лучше ли бы было для Москвы все-таки избавиться от Лукашенко, остановить политический кризис и продолжать ту политику, которая была? То есть почему нужен Лукашенко? Да, конечно, может быть и лучше, но дело в том, что белорусский истеблишмент ведь не продемонстрировал никакого, так сказать, круга людей, которые готовы взять на себя ответственность за дальнейшее и взаимодействие с Москвой в том числе. Ни в гражданской, ни в силовой части белорусской верхушки таких людей не обнаружилось в результате, никто не решился, так сказать, двинуться в этом направлении, поэтому Кремлю тут не на что опираться. А опираться на пророссийскую партию, понятно, что она в Беларуси маргинальна, гораздо более даже маргинальна, чем в Украине подобные партии, потому что белорусы, ясно, что нет такой территории в Беларуси, которая бы себя более ощущала русской, да, чем вся остальная Беларусь. И специфически русская партия – это непонятно, что такое применительно к Беларуси. Она обречена оставаться маргинальной, поэтому Кремль не, так сказать, либо он мог опереться на какую-то часть элиты белорусской, либо остается Лукашенко и его план. Но, с другой стороны, Светлана Тихановская, Павел Латушко все время говорят о том, что необходим диалог. Диалог в том числе и с Москвой. Виктор Бабарыка, который находится в тюрьме, мы очень часто слышим голоса, что это пророссийский или даже российский кандидат. Да? Вот эти лидеры, они не подходят к Кремлю? Нет, конечно, потому что теперь все эти лидеры оказались с точки зрения Кремля в кавычках оранжистами, да, то есть Кремль уже их определил таким образом, поэтому если, может быть, в начале там избирательной кампании, может быть, если бы все развивалось естественным путем, то была бы другая ситуация, но теперь Кремль их всех заклеймил. И хотя видно хорошо, что Кремль не стал бороться за Бабарика, несмотря на то, что многие ожидали этого, за его освобождение. И поэтому здесь уже нет, вопрос так не стоит. Теперь Кремль, конечно, давно уже сделал свой выбор. Для него вот эти лидеры белорусской оппозиции встроены в ряд, собственно, врагов Кремля, в том числе и врагов Кремля. А что касается геополитической ситуации, все-таки Александр Лукашенко – это непризнанный президент в странах Евросоюза. Соединенные Штаты также не признают его президентом. Это все-таки очень важные голоса, в том числе и для Кремля. Безусловно, но дело в том, что теперь это важные голоса как бы с обратным знаком, потому что в результате Лукашенко и Путин образовали какое-то, так сказать, какое-то в кавычках союзное государство, но не то, которое планировалось, это какой-то альянс двух диктаторов, и они оба под санкциями, и оба, примерно формулируют одну и ту же такую войну с Западом. В этом смысле слова для Путина важно, что Лукашенко оказался в этом положении. Это делает Лукашенко, как бы сказать, слабее, менее маневренным и более зависимым от Кремля. Поэтому я бы сказал, что здесь скорее надо вот так смотреть. Да, к несчастью, здесь образовался такой новый монстр. Но при этом война с Западом, война войной, но война есть и между Москвой и Минском, которую мы также наблюдаем. И вот также сегодняшняя информация о сокращении поставок нефти. Это очень серьезно для Беларуси и для белорусской экономики. Нефти из России, которая все-таки прислушивается к санкциям США. Да, действительно, надо сказать, что вот несмотря на то, что Владимир Путин поддержал в период кризиса Александра Лукашенко, дал ему удержаться у власти, но при этом
вот все эти дальнейшие там экономические торги, экономическая война вокруг, в частности, и продуктов нефтепереработки, и нефти самой, да и других важных отраслей не закончится. То есть война вокруг калия там, или за калий, и контроль за вот, там, обходом санкций, с такой продуктовой контрабандой. Все это очень большие, мощные такие потоки, и вокруг них борьба будет продолжаться и дальше. Да, в этом смысле слова Александру Лукашенко легче не будет, это очевидно. Еще один момент. Сегодня Александр Лукашенко перед камерами пропаганды сидел с премьером Головченко и угрожал Евросоюзу, Западу, говорил, что они ответят на санкции. В общем-то, законно тут ответить можно мало чем, вероятно, но есть вопрос, который отмечает Литва. Через литовскую границу начинают увеличиваться потоки нелегальной миграции. В частности, задержаны десятки мигрантов из Ирака. Вот Александр Лукашенко и раньше угрожал Евросоюзу этой проблемой. Может ли это действительно стать такой большой проблемой, что Беларусь откроет границу потока нелегальной миграции, контрабанды и так далее? Да, это, к сожалению, возможно. Не хотелось бы, конечно, этого процесса, но ясно, что, находясь под санкциями, находясь в конфликте, конечно, разумеется, у Лукашенко несколько развязываются руки. Но с другой стороны, ясно, что, так сказать, далеко пойти в этом невозможно. Я бы сказал, что серьезные угрозы для Польши или Литвы, то есть для соседей, вот этот альянс Лукашенко и Путина новый, он не создаст. Я бы считал, что там большую проблему он представит в результате для Украины как соседа, чем для стран Евросоюза, которые все-таки имеют инструменты надежной защиты от действий такого рода режимов. То есть опасность в любом случае существует. Спасибо вам за разговор. Политолог Александр Морозов з Праги на відеосувязі з падарства быў з намі. Для вас у студыі працаваў Сергей Падсасонны, а напрыканцы ўзгадваем фігурантаў пінскай справы, якія атрымалі высокія тэрміны. Дырэктар пінскай школы замежных моў Алесь Матуска быў сведкам і ахвярай падзеяў жніўня 2020 года. Ён узгадаў дні пасля выбараў прэзідэнта Беларусі, калі адбылася так званая пінская бойка. У той час Алесь ратаваў людзей ад сілавікоў і сам быў затрыманы і асуджаны па артыкулу за удзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах. До сустрэчы ў эфірах. 9 числа, непосредственно 9 августа, я был свидетелем того, что произошло возле горисполкома. Находился там на протяжении всего вот этого вот митинга, который закончился печально известной пинской, как называют, бойней. Находился там в этот момент, не принимал каких-то там участий. Все это перешло потихонечку в 10 число, когда был сумасшедший хапун. Я оказался на улице Ленина в связи с тем, что находится здесь офис школы, да, я находился на рабочем месте в тот день, когда это все случилось. Запомнилось то, что с какой, наверное, бесчеловечностью хватали людей, прохожих, женщин, детей без разбора. Мы сидели, действительно смотрели на живой вот этот вот, не коридор, а как-то эту живую стену, да, которая там ограждала людей, общество от горисполкома, от власти, скажем так, да. И в какой-то момент люди просто побежали. 10 числа это была единственная дверь, которая была открыта на протяжении всей Ленина. Все было закрыто, люди нигде не обслуживались, ни одно заведение не работало. Мы находились непосредственно вот на балконе, из которого я летел пулей, чтобы закрыть дверь уже изнутри. В момент, когда вся вот эта улица Ленина, вот этот промежуток был уже очищен, здесь находились только силовики. Нам толкнули дверь, мы ее закрыли изнутри и уже разместились в офисе. Выскакивает из-за двери ОМОНовец, сотрудник, силовик и начинает распылять перцовый баллончик. Кто-то на стуле, кто-то на столе, кто-то просто на полу у стенки. Было тяжело, представляете, находиться в таком помещении, там 40 человек, да, и все довольно душно при закрытых окнах, под крышей, летом жарко, и плюс еще перцовый баллончик. Атмосфера была очень напряженная.
Вот люди вылазили, вот тут следы, все, было открыто окно, здесь была сооружена какая-то из парт, принесли парты, составили девушек, там подсаживали, кто физически не мог карабкаться. Вот стена до сих пор вся в отпечатках. Меня задержали в тот же вечер, спустя буквально еще часа полтора. Я находился с друзьями на перекрестке улицы Кирова и улицы Советской. Мы просто стояли под фонарем, обсуждали новости, происходящие в стране. Привели в здание Кирова 53. Заходили мы туда, конечно, феерично, со словами «О, школа иностранных языков подъехала». Мне показали фотографию, где я находился 9 августа. На меня составили протокол по 23:34. Назначили суд на утро 17 августа и отпустили. Там буквально через часа полтора-два. На следующий день было очередное задержание уже. Опять Ленина вся стояла, все было, как обычно, закрыто, никто нигде ничего толком не работает. Я находился на рабочем месте, мы сидели на балконе. Подъехал бус, по-моему, черный, потому что я растерялась, даже не запомнила цвета. Из него выбежали сотрудники-силовики, направили в нашу сторону автоматы и сказали никому не с места. Естественно, сработал инстинкт самосохранения, и все, кто находился на балконе, находилось несколько человек, все просто рванули в здание, чтобы как-то спрятаться. Выломалась дверь вот эта вот внизу, ворвались сотрудники и начали нас буквально вытаскивать. И всех собрали, парней посадили вот к стене, они сидели. Я находилась еще одна девушка, нас просто посадили и начали с нами беседовать. Был очень жесткий пресс, было давление, пытались запугать, вот, но у них ничего не получилось. Повезли на Кирова 53 на допрос. Привезли судью на Кирова 53 в пятницу в конце рабочего дня и судили по 23:34 на 15 суток. На момент задержания у меня была изъята вся компьютерная техника, которая на тот момент находилась в офисе. Это были рабочие компьютеры, это были телефоны, это был рабочий ноут. Ну, какие были последствия? Школа стала на 30 дней. Но я не чувствую себя безопасности. Вообще, находясь в этой стране, после того, что я видел на протяжении с 9, скажем так, по 11 августа, я безопасности не чувствую. Лукашенко пазбавіў званняў больш за 80 былых вайскоўцаў і сілавікоў. Усе яны выступілі супраць гвалту і рэпрэсіяў пасля прэзідэнцкіх выбараў. Чым яшчэ адзначыўся сённяшні дзень, распавядзем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Удвая менш, нават па сусветным кошце. Чаму скараціліся пастаўкі расійскай нафты? Это просто зноў геапалітычная інтэграцыйная спрэчка, якая мае на цель захаванне контролю над Россией, уже белорусской часткой инфраструктуры. Беспредел полный. Никакого закона нету. Справедливый суд мы уже давно не верим. Амаль 25 гадоў калоніі на чацвярых. Прысуды давераным асобам Святланы Ціхановскай. Назад да пластику. Чаму не спраўдзіліся экалагічныя планы ўраду? Очень неправильное решение, которое скорее говорит о том, что все экологические решения, они нестабильны, что их можно всегда откатить в зависимости от экономической ситуации. Пачынаем з навінаў, якія закранаюць наш дабрабыт. За апошнія дзесяцігоддзі Беларусь істотна апусцілася ў даўгавую яміну. Са справаздачы Міністэрства фінансаў вынікае, што замежны доўг за гэты перыяд вырас удвая да 18 мільярдаў долараў. Цяпер паўстала пагроза і прыбыткам ад перапрацоўвання нафты. Расія пацвердзіла, што ў траўні ў 2 разы абмяжуе нам аб'ёмы паставак сыравіны. Юлія Цяльпук. Транснафта пасля падняцця менскам падатку на прыбытак да 50%, як і планавала, моцна зніжае аб'ёмы транспартавання нафты ў Беларусь. У траўні атрымаем у 2 разы менш. Прадказальна, кажа кіраўнік навукова-даследчага цэнтру Мізаса Ярослаў Раманчук. Это ніколькі не з'яўляецца наступствам нейкага камерцыйнага спрэчкі, гэта просто зноў геапалітычная інтэграцыйная спрэчка, якая мае на цель
захаванне кантролю над Россией, на уже беларускай часткай інфраструктуры, перапрацоўкі, транспартоўкі нафты і ўвогуле над беларускімі НПЗ. Газ і нафта ў Расіі не тавары, а камерцыйная зброя, нагадвае эксперт. Пастаўкі нафты ў нафтаарыентаваную беларускую эканоміку зніжаюцца. Кіраўніцтва Белнафтахіму супакойвае. На працу заводаў гэта не паўплывае. Беларускія НПЗ працуюць у штатным рэжыме. Аб'ёмы травеньскай перапрацоўкі нафты нават перавысяць узровень бягучых бізнес-планаў. Інфармацыя Транснафты не супярэчыць заданням, бо паказвае прамежкавыя значэнні транспартавання, якія, як правіла, пастаянна карэктуюцца цягам поўнага месяцу паставак. Аптымізм айчыннага нафтавага манапаліста 2 траўня падмацаваў прэм'ер-міністр краіны Роман Галоўчанка. Ён абверг інфармацыю Reuters, атрыманую з 4 крыніцаў, што расійскія пастаўнікі нафты асцерагаюцца санкцыяў ЗША супраць нафтану. Прыпыняць транспартаванне сыравіны Расія не будзе, заявіў Галоўчанка. Падчас сустрэчы з прэм'ерам сёння Александр Лукашенко загадаў адказаць краінам, якія уводзяць эканамічныя абмежаванні. Если европейцы хотят проблем у себя в связи с этими санкциями, они их получат. Надо отвечать. Ну и мы начали принимать уже такие решения, конечно. Да, и правильно. Гэта прагучала пасля навіны пра тое, што еўразвяз адклаў прынамсі да наступнага месяца прыняцця 4-го пакету санкцыяў супраць адказных за рэпрэсіі сілавікоў, суддзяў, чыноўнікаў, а таксама набліжанага да Лукашэнкі бізнесу. Прыняццю супольнага рашэння аб санкцыях замінае розніца ў інтарэсах краінаў-чальцоў звязу, кажа палітолог. Еўразвяз гэта не імперія, гэта не аўтарытарнае кіраванне, і ўсе рашэнні там прымаюцца са згоды усіх зацікаўленых бакоў. Эксперты Белсату, прыхільнікі санкцыяў, неаднойчы заяўлялі пра бізнес-лобі рэжыму Лукашэнкі ў асобных краінах аб'яднанай Еўропы. Уладзімир Мацкевіч жа перасцерагае, што замест рэжыму праз санкцыі можа аслабнуць. Пратэст. Гэта значыць, што магчымы маніпуляцыі, калі нам прапануюць хлебы і заробкі, не зрабіўшы ні кроку у накірунку свабоды, дэмакратыі і законнасці. На працягу апошняга месяца справаздачы міністэрстваў і ведамстваў паказалі падзенне ўсіх эканамічных паказнікаў, якія маюць расці, і павелічэнне такіх, як інфляцыя, стаўка рэфінансавання, дэфіцыт бюджэту. Сёння Мінфін рапартаваў, што ўнутраны доўг краіны цягам 10 гадоў вырас у 12 разоў і набліжаецца да 12 мільёнаў рублёў. За гэты час вонкавы доўг Беларусі вырас амаль удвая, з 10 до 18 мільярдаў долараў. Калі размеркаваць апошнюю суму сярод усіх жыхароў Беларусі, кожны мусіць сплаціць каля 2000 долараў. Думаю, что это довольно много, 2000 долларов. Ну, и обстоятельно отношусь, конечно же. Все стремятся жить без долгов. Мы как-то рождаемся уже с долгами, поэтому не очень приятно. Если взять соотношение с нашими доходами, то есть с валовым внутренним продуктом, однозначно долг большой. То есть нам надо будет постараться, чтобы его отдать. Эканаміст Ярослаў Романчук лічыць, што аддаваць будзем усе разам. Праз падаткі, зборы, інфляцыю, дэвальвацыю. А калі забракуе, то і з дэпазітаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Чарговы ўторак і чарговае падаражэнне паліва. Канцэрн Белнафтахім зноў падняў кошты на бензін і дызель на 1 копейку. Такім чынам, літр 92-го бензіну каштуе 1 рубель 83 копейкі, 95-й, як і дызельнае паліва, па-ранейшаму на 10 копеек даражэйшы. 1 рубель 93 копейкі, а кошт 98-га цяпер складае 2 рублі 15 копеек. Падаражэнне ў Белнафтахіме тлумачаць павелічэннем сярэдніх сусветных коштаў на нафту. З пачатку года гэта ўжо 13-е павышэнне коштаў на паліва, папярэдняе адбылося тыдзень таму, 27 красавіка. Яшчэ 3 асобы праваабарончая супольнасць Беларусі прызнала палітвязнямі. Цяпер тых, хто застаецца за кратамі з палітычных матываў, 363. Аднак судовы канвеер не спыняецца і штодня выносіць новыя выракі. Тэрміны 6 гадоў і больш сёння пачулі давераныя асобы Святланы Ціхановскай. Іх прызналі вінаватымі ў масавых закалотах і планаванні захопу адміністратыўных будынкаў. Прысуда ўторка ў матэрыяле Каці Малей. На лаве падсудных у судзе Фрунзенскага раёну сталіцы палітвязень Александр Раентаў. Гэта яго сястрой Наталіяй сілавікі затрымліваюць на відэа.
Мужчыну абвінавачваюць у 2 крымінальных артыкулах: супраціў міліцыянтам і арганізацыя ды падрыхтоўка дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Нібыта праз тэлеграм-канал «Полігон» Александр вучыў, як парушаць грамадскі парадак і пазбягаць адказнасці. Справу разглядае суддзя Андрей Млечка. Человек сидел в кафе, на площади, разговаривал, сожительницей, женой. В чем его вина? Он же нигде не был, а сидел внизу в кафе. Я не представляю, что они хотят ему пришить. Таксама у Менску толькі ў судзе Маскоўскага раёну працягваецца разгляд крымінальнай справы аб лазерных указках. Суддзя Святлана Бандарэнка, тая, што пакарала журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч за артыкул пра 0 праміле. На лаве падсудных валанцёры штабу Віктара Бабарыкі, Ігор Ярмолаў, Мікалай Сасеў, Уладзіслаў Карэцкі і Дмітрый Канапелька. Іх абвінавачваюць у падрыхтоўцы да масавых беспарадкаў і навучанні асобаў для ўдзелу ў масавых беспарадках. Нібыта ў жніўні фігуранты справы набылі слесарныя малаткі, лазерныя указкі, запальнічкі, піратэхнічныя вырабы, ды перадалі іх іншым удзельнікам несанкцыянаваных мерапрыемстваў. Паводле абвінавачаных, грошы на лазерныя указкі даў ім Юрый Воскрасенскі, які на суде праходзіць сведкам. Ожидаемо Воскресенский не пришел, хотя, на мой взгляд, он является одним из самых важных свидетелей. И, если честно, мне непонятно, почему он проходит по делу как свидетель, а не как обвиняемый. Если человек давал деньги на указки, при этом получил их в определенном количестве, то возникают вопросы. И при этом мне непонятно, почему суд не спешит его опрашивать. Все косвенно, я же говорю. Лазерные указки, а почему не шариковые авторучки? Если бы это не было так горько, это просто становится смешно. Зусім не да смеху было ў судзе Чыгуначнага раёну Гомля, калі суддзя Алексей Хлышчанкоў абвесціў вырак давераным асобам Святланы Ціханаўскай. Роўна столькі, колькі і патрабаваў пракурор. Юрый Уласаў атрымаў 6,5 гадоў узмоцненага рэжыму. Тацяна Канеўская 6 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Дмітрый Івашкоў і Александр Шабалін 6 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму кожнаму. Паводле следства асуджаныя абмяркоўвалі план арганізацыі масавых беспарадкаў у Гомлі, а таксама захопу адміністрацыйных будынкаў і выканкамаў, прызначэнне замест кіраўнікоў і старшынь сваіх асобаў. Очень такое символичное месторасположение между цирком и кукольным театром. Поэтому судом это назвать сложно. Яны просто банальна помсцяць гэтым людзям, якія займаюцца актыўную жыццёвую пазіцыю і якія імкнуцца нешта памяняць у гэтай краіне. Беспредел полный. Никакого закона нету. Справедливый суд мы уже давно не верим. У Менскім абласным судзе прокурор запатрабаваў 6 гадоў калоніі для актывіста народнай грамады Сергея Спарыша. Яго і яшчэ 4 актывістаў судзяць у справе тэлеграм-каналу «Армія з народам». Іх вінавацяць у падрыхтоўцы да ўдзелу ў масавых беспарадках і рыхтаванні беспарадкаў. Сергей Спарыша яшчэ і ў тым, што ён перашкаджаў працы цэнтра выбаркаму. Катя Малей, Белсад. У студзені ўлады забаранілі выкарыстоўваць пластыкавы посуд у грамадскім харчаванні. Ужо праз 4 месяцы выявілася, што цалкам адмовіцца ад штучнага посуду пакуль што цяжка. Цяпер на абмеркаванне выставілі законапраект аб частковым вяртанні пластыку. Што здарылася і якія наступствы могуць быць, даведалася Діяна Радкевіч. У Еўразвязе з 2021 года забаранілі ўсю вытворчасць пластыкавых вырабаў. У Беларусі выкарыстанне штучнага посуду ў кавярнях і рэстаранах. Але выявілася, што Міністэрства гандлю не гатовае да зменаў. На грамадскае абмеркаванне выставілі законапраект аб вяртанні некаторых пластыкавых вырабаў. Гэта кубачкі аб'ёмам больш за 300 мл, саломінкі, кантэйнеры, ланчбоксы, слоікі, бутэлькі. Пад забароною застануцца кубачкі менш за 300 мл, сталовыя прыборы, палочки для размешивания напоев, талерки и кубки. Очень неправильное решение, которое скорее говорит о том, что все экологические решения, они нестабильны, что их можно всегда откатить в зависимости от экономической ситуации.
Міністэрства тлумачыць новы законапраект тым, што экапосуду айчыннай вытворчасці не хапае, а імпартныя экалагічныя заменнікі каштуюць у 2-4 разы больш за штучныя вырабы. Принятие решений больше всего руководствуется какими-то сиюминутными, там, год-два перспективами, а не такими более глобальными. А все экологические последствия, они все-таки глобальные. А наступства ў тым, што пластыку можа стаць зашмат, бо ён раскладаецца доўга ад 500 до 1000 гадоў. За сметнікаў з пластыкам хімічныя рэчывы сыходзяць у атмасферу ці ў глебу і далей у падземныя свідравіны. У наземных водах пластыку таксама шмат, з-за чаго гінуць жывёліны. А ці змагаюцца з праблемай пластыкового забруджвання жыхары столицы? Да, я как раз-таки собираю мусор раздельно. Это самое малое, что могу сделать. Ну и по возможности как можно меньше использовать таких вещей, которые не перерабатываются. Я пластик собираю и сдаю. Стараюсь не покупать воду тоже в пластиковых бутылках. Там один раз купить в стекле, потом повторно использовать. Одноразовой посудой не пользуюсь. Пакеты тоже стараюсь не использовать. Беларусы змогуць выказацца пра новы законапраект падчас грамадскіх абмеркаванняў на прававым форуме. По досвіду таких громадских абмеркаванняў, безумоўна, законопроект изменяется. Питание только у якой ступени, и кардинальных зменаў, звычайно, не адбываецца, але нейкие особное положение реально поляпшаецца. Тому наша рекомендация, безумовно, лепш удзельнічаць і ствараць грамадскі резонанс. Абмеркаванні адбудуцца до 14 траўня. Пасля водгукі мусяць сістэматызаваць. На іх падставе Міністэрства гандлю зменіць ці пакіне без зменаў новы законапраект. Діяна Радкевіч, Белсад. Перанесці бізнес у Еўропу стане прасцей. У Сейме Літвы прынялі папраўкі ў закон аб інвестыцыях, працаўладкаванні і прававым статусе замежнікаў, які, сярод іншага, спрашчае пераезд IT-кампанію з Беларусі разам з працаўнікамі. Аднымі з першых скарыстацца новымі магчымасцямі прапанавана стартап-хабу «Имагуру». З пляцоўкай пры канцы красавіка спынілі дамову арэнды без тлумачэння прычынаў. Беларускі ўрад выгнаў вельмі выбітны стартап-хаб у Менску і найбуйнейшы ў Беларусі, які называецца «Имагуру». Мы запрасілі іх пераехаць сюды ў Літву, у Вільнюс. Ёсць шмат тэхналагічных бізнесаў, якія пераехалі сюды ў Літву. Таму мы хочам зрабіць наше бізнес-асяроддзе больш спрыяльным для такога тыпу інвестараў і іхных працаўнікоў. Каб скарыстацца спрошчаную працэдуру, кампанія мусіць інвеставаць у краіну амаль 1,5 мільёна еўра, ды стварыць як найменш 20 новых працоўных месцаў. Тады працаўнікі і іхныя сем'і атрымаюць від на жыхарства ў Літве. Таксама літоўскі ўрад рыхтуе і іншыя папраўкі ў заканадаўства для тых, хто пераехаў. Плануецца, што замежнікі падчас рэлакейту змогуць увозіць асабістую маёмасць без выплаты мыта і ўвазнога падатку на дададзеную вартасць. Прынамсі 23 ахвяры, у тым ліку дзеці, ды дзясяткі пацярпелых. На паўднёвым усходзе Мексікі абрушыўся мост 12-й лініі метро. Пасажыры апынуліся пад заваламі. Цягам дня на месцы здарэння працавалі ратаўнікі ды медыкі, пракуратура і паліцыя. Падрабязней Надзея Бельская. Гэтак уночы выглядала сталіца Мексікі. Пад заваламі метрамаста, што абваліўся, шукалі жывых. Загінула больш за 20 чалавек, сярод іх дзеці. Звыш за 70 раненыя, большасць з іх шпіталізаваныя. Моя невестка патэлефанавала нам. Яна была з маім сынам. І яна сказала нам, што канструкцыя упала на іх. Мой брат быў там з жонкаю. Яе ўдалося выцягнуць, але яго там раздушыла. І ён застаецца там ляжаць, і цяпер яны мусяць яго выцягнуць. Хто ведае, колькі гэта зойме часу. 2 вагоны ўпалі з вышыні каля 10 метраў. Пад заваламі апынулася мінімум одно аўта. А ў вагоне цягніка, які дэфармаваўся пры падзенні, заставаліся заціснутымі людзі. На месца трагедыі адразу прыехала мэр Мехіко Кляудыя Шейнбаум. Паводле яе прычыною катастрофы сталася абрушэнне адной з апорных канструкцыяў. Яна не вытрымала нагрузкі. На гэты момант мы не ідэнтыфікавалі тых, хто апынуўся ў пастцы. Але будьце ўпэўненыя,
упэўнены, што сакратар вайскова-марскога флота, уся ягоная каманда і група грамадскай абароны, а таксама пажарныя, робяць усё магчымае, каб апазнаць. 12-ю лінію метро, на якой здарылася катастрофа, адкрылі ў 2012 годзе. Праз 5 гадоў здарыўся землятрус. Пасля гэтага мясцовыя жыхары заўважылі расколіну на канструкцыі. Пра гэта яны паведамлялі ўладам. Насамрэч заўсёды раніцаю, калі цягнікі пачынаюць хадзіць, мы адчуваем усё гэта дома. Праз гэты просты факт мы разумеем, што канструкцыя небяспечная. У зоне трагедыі працягваюць працаваць ратаўнікі, паліцыя, пракуратура і дактары. Раён застаецца ачэпленым. Надзея Бельская, Белсад. І вяртаемся ў нашу краіну. Я гуляю. Гэтыя словы Ніны Багінскай жывуць і ў лозунгу, і ў дзеянні. Сёння прагуляцца з бел-чырвона-белымі парасонамі ды ў вопратцы нацыянальных колераў выйшлі дзяўчаты ў Менску. Шпацыр па партызанскім праспекце каля палаца культуры МАС ужо цяпер вашай увазе. У аб'ектыве гэта ўсе навіны. Яшчэ больш актуальнай інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Эфір жа працягне размова з Уладзімірам Мацкевічам. Госць праграмы гісторык Ігар Кузнецоў суаднясе ўзровень рэпрэсіяў падчас вялікага тэрору і ў сённяшняй Беларусі высновы нечаканыя. Не прапусціце, з вамі была Юлія Лабанова. Добрага вечара.